Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень у гэты час мы абмяркоўваем іх і аналізуем разам з кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук і сябрам вольнай Беларусі Паўлам Усавым. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, мы з вами сустракаемся, уперш, хоць і прайшло ўжо тут трэці дзень пайшоў пасля заканчэння шоу, якую зладзілі дзеля прызначэння перапрызначэння Лукашэнкі у Беларусі. Хоць здавалася б, ужо адышла гэтая падзея, але мы з вами гэтую тэму не абмяркоўвалі, таму хацелася б ўсё ж таки ваша ацэнка, ваш аналіз і ваше бачанне далейшых дзеянняў развіцця падзеяў пачуць. Нічога надзвычайнага не адбылося. Тое, што мы і раней з вами аналізавалі, і тое, што прагназаваў адносна арганізацыі вынікаў так званых антывыбараў, не так званых, а рэальна антывыбараў, так і было зрэалізавана. Нейкіх сюрпрызаў, нечаканасцяў не адбылося. Тут адзінае пытанне, колькі рэальна людзей узяло ў галасаванні, і з розных крыніцаў. Вось мне сёння там падаслалі інфармацыю па такіх кропкавых назіраннях, тое, што рабілі людзі, якія знаходзяцца у Беларусі, наглядалі за выбарамі, там падлічвалі, знаходзячыся па-за межамі, зразумела, выбарчых участкаў. Па іх вось некаторых назіраннях, што збольшага людзі не пайшлі, не было той яўкі больш за 50%. Беларусы праігнаравалі выбары. Хаця, канешне, Лукашенко намаляваў патрэбны яму вынік. Гэта было абсалютна чаканае, нават калі б ніхто не прыйшоў на выбары. На жаль, у такіх умовах ён бы мог нарысаваць адпаведны вынік. Удзел, не удзел, ён, па сутнасці, сітуацыю у палітычным кантэксце у Беларусі не вырашае, аднак жа паказвае, якія рэальныя настроі. А настроі, адназначна такія, што большасць грамадзянаў не ўдзельнічаюць, большасць грамадзянаў не падтрымлівае гэтую сістэму. І для Лукашенка, для яго пераемнікаў, для сістэмы гэта будзе заставацца праблемай. Хаця, канешне, вось з пункту гледжання шоу ён намаляваў патрэбны сабе вынік. На ягоную думку, ён перазапусціў палітычныя працэсы, палітычны кантракт, дамову ў Беларусі. І, напрыклад, на той сустрэчы вялікай, якая адбылася ў дзень выбараў, у дзень галасавання, хаця нават па гэтаму іхняму заканадаўству агітацыя ў дзень галасавання забаронена, а ён ужо не дачакаўся нават гэтых вынікаў. Вось пачаў там вялікую, арганізаваў сустрэчу, які я там пераможца. Тым не менш, ён, як я глядзеў некаторыя ягоныя там выступы, ён адчуваў сябе абсалютна ўпэўнены, абсалютна задаволены з той сітуацыі. Гэта вынікае з таго, што яго ўпэўненасць у тым, што сістэма абсалютна эфектыўна ў рэалізацыі кантроля, што нейкіх унутраных выклікаў для яго асабістай, для сістэмы няма, што яна аперацыйна працуе, і што грамадства, незалежна ад грамадзянскага іх настрою, яно падпарадкаванае. Яно альбо ўдзельнічае ў рытуале, альбо ўвогуле адыходзіць ад палітыкі, такім чынам рэалізоўваўшы ці рэалізуе свой супраціў. Але галоўнае, што ён адчувае ўпэўненасць. І чым, што такое другое пытанне, чым гэта можа скончыцца ці працягнуцца для Беларусі. Асноўныя параметры таксама Лукашенко задаў падчас свайго выступу. Гэта жаданне, прынамсі такое дэкларатыўнае, палепшыць адносіны з Захадам, пайсці на збліжэнне. Не такое адкрытае, зразумела, як было да 2020 году, і нават такое не атрымаецца. Гатовасць выпускаць
некаторых палітычных вязняў, не ўсіх, але пэўную частку. Ну і паспрабаваць вось у гэтых новых умовах, якія будуць сігналы пасылацца, хто будзе гэтым пасланнікам у размовах з Захадам. Ну, можна прыпусціць, што гэта будзе афіцыйны бок, частка, гэта МІД і адміністрацыя. Там нефармальна, фармальныя будуць кантакты. Ну і тая група квазі-апазіцыі у постаці Канапацкай, якой там намалявалі, колькі я ўжо забыў, 1,8, ну, каля там 2%, так. То яна будзе таксама такім пасланнікам, які будзе казаць, ну, за мяне хоць 2% прагаласавалі. Вось гэта будзе асноўнае дзеянне ў знешняй палітыцы, і ва ўнутранай, канешне, злагаджэнне сітуацыі не будзе ў тым сэнсе, што не адбудзецца раскрыццё рэжыма на там знову дэмакратычныя элементы, гэтага не будзе, пра гэта можна забыцца. Сістэма функцыянаваць будзе так, як яна функцыянуе, бо яна забяспечвае такой стыль дзеянне, забяспечвае галоўнае, чаго намагаецца дасягнуць Лукашенко, уласная бяспека, адсутнасць нейкіх выклікаў. Ён ужо не ў стане, скажем так, у публічнай прасторы, у публічнай дзейнасці супрацьстаяць, як і сама сістэма вось гэтай актыўнасці грамадства. Таму я думаю, што будуць створаны, і ўжо створаны, але будуць утрымлівацца тыя умовы, пры якіх ніякай актыўнасці грамадства ў Беларусі не будзе. Ну, да таго моманту, пакуль Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе, альбо там могуць адбыцца нейкія вонкавыя выклікі, як гэта звычайна і бывае для аўтарытарных сістэм, але добраахвотна, самастойна, з добрай волі, канешне ж, злагаджэнне сітуацыі, зняцця напружанасці такой палітычнай унутры краіны не адбудзецца, ён будзе функцыянаваць у стылі тоталітарнага ўздзеяння на грамадства. Ну, давайте я просто удакладню, ці, можа быць, падвяду, падсумую. Такім чынам атрымліваецца, што умоўнай такой лібералізацыі, там, дэмакратызацыі, там, як было ў іншыя гады, там, праз пэўны час, ну, возьмем 10-й год, калі там спачатку рэпрэсіі, зачыстка, там, таксама выпаліванне, але там праз 2 гады нейкая там пачалася адліга і дазваляць нешта рабіць, такога не будзе. Але калі улічыць вось вашыя словы пра тое, што ён пачуваецца і выглядае упэўненым і задаволеным, то, можа быць, не как бы так даючы больш палёгкі, а працягваючы вось менавіта пагрозы і, ну, как бы зашчамленне ўсіх магчымых целарухаў, калі гэта за межы асноўнай лініі партыі выходзіць, але спыніць рэпрэсіі той шквал, які зараз ёсць, і вызваліць палітвязняў. Ну, калі ты упэўнены, калі ласка, выходзьце, але нікуды рухацца вы не можаце далей, таму што мы жывем у таталітарнай краіне. Я думаю, што менавіта ў такім накірунку будзе рухацца сістэма, то бок ўсё будзе, калі раней мы казалі пра адлігу, так, там пра нават нейкую лібералізацыю функцыянавання нейкіх інстытутаў, то зараз мы можам разважаць толькі пра ступень змяншэння рэпрэсій. То бок яны застаюцца, толькі будзе змяншацца ўзровень і колькасць арыштаваных, змяншацца ці павялічвацца колькасць зняволеных альбо тых, каго сістэма будзе выпускаць. Ну і мы ж усе разумеем, што сітуацыя абсалютна на сённяшні момант зусім іншая, чым гэта было і пасля 10-го, і пасля 6-го году. Тут 2 важных фактара ўплывае на развіццё сістэмы. Першы фактар, што ў 2020-м адбылася электаральная рэвалюцыя, то бок ягоны ўласны электарат, які падтрымліваў яго, альбо прагаласаваў за іншага, там падтрымаў таго ж Бабарыка, так, ці там тую ж Ціхановскую, альбо ввогуле не галасаваў за Лукашенка. То бок ён страціў тую відавочную падтрымку, якую ён меў там каля 40, вось гэта быў той ягоны, так скажем, ядро. Нават гэтае ядро сілавікі пачаліся. То бок гэта другі момант, гэта распад сістэмы.
То бок да чаго прывялі вось гэты электаральны працэс 20-го года і да чаго не прыводзілі працэсы у 6-м і 10-м годзе, гэта дэстабілізацыя самой сістэмы, бо ў 6-м і 10-м годзе сістэма была кансалідаваная. Збольшага сістэма так ці інакш удзельнічала ў рэпрэсіях, удзельнічала ў кантролі агульнай палітычнай прасторы, чыноўнікі выконвалі свае функцыі, ніхто не сыходзіў у знак пратэста там з тымі дзеяннямі, якія рэалізоўвалі ўлады, там калі збілі маладзёнаў у 10-м годзе каля уваходу у раду у парламент, так і ЦВК. Ніхто раптоўна з сілавікоў там з УБАЗіка ці з КДБ не сайшоў, бо апазіцыя успрымалася як нешта варожае. Тое ж самае ў 6-м годзе было. А тут адбылося так, што дэзарыентацыя сістэмы. То бок яна не спрацавала настолькі, насколькі яна працавала ў 6-м годзе, 10-м годзе, а наадварот нават часткова, не часткова, у немалай ступені перайшла на бок той пратэснай хвалі. Нават можна ўзгадаць гэтыя дзеянні сабатажныя на тэлебачанні, так, дзяржаўным, калі на старонках з'яўлялася інфармацыя пра збіцці, пра пратэсты. Тое ж самае можна сказаць пра дзеянні функцыянераў КДБ, якія злівалі інфармацыі пра праслушку. Такога ў гісторыі не было. Конечно, для сістэмы, для Лукашенка гэта быў шок. І зразумела, што за 5 год кансалідаваць на 100% вось гэтую нават унутраную атмасферу у сістэме не ўдалося. Яна застаецца, функцыянуе выключна на рэпрэсіях, бо чаму на рэпрэсіях? Бо гэта самы адданы блок для Лукашенка. Менавіта функцыянеры спецарганізацыі, УБАЗік, якія там мазгі прамытыя, унутраныя войскі, спецадзінкі, дзе проста ўжо выключна у кантэксце інжынірынгу сацыяльнага людзі налаштаваныя супраць грамадства і выключна на падтрымку Лукашенка. А нават унутры самой сістэмы адміністравання цэнтральнага і ніжэйшага там настроі упэўнены, што вельмі розныя. А замяніць іх усіх вось у адзін момант немагчыма. Як немагчыма звольніць усіх працаўнікоў там за школ там ці з універсітэтах, найбольш актыўных звольнілі, але ўсю сістэму памяняць немагчыма, няма столькі людзей. Гэта не бальшавіцкая сістэма, дзе там заўсёды казалі, што незамянімых людзей няма, можна расстраляць усю акадэмію навук, туды нагнаць сялян, і яна будзе працаваць, так? Але нават да такога і не дайшло, хаця часткова і дайшло ў Савецкім Саюзе. Таму вось гэта будзе праблема, выклік. Любая лібералізацыя, яна адначасова азначае магчымасць дэстабілізацыі. І Лукашенко гэта зразумеў. 20-й год гэта таксама яму яскрава паказаў. Другі фактар, які будзе, канешне ж, уплываць на функцыянаванне сістэмы, гэта тое, што краіна ўцягнута ў вайну і што развернуць Беларусь ужо так на 180 градусаў ужо немагчыма, яна завязла. І кантроль Расіі вельмі моцны, і тое, што Лукашенко паспяхова рабіў у 2014 годзе, зараз гэта зрабіць немагчыма. Адзінае, што ён можа у гандлі з Захадам рабіць, гэта прадаваць умоўную стабільнасць унутры краіны, што няма нейкіх такіх фундаментальных выклікаў, хаця адначасова ствараецца напружанасць на мяжы. То бок вось ён такі комплекс праблем, якіх ён сам стварыў, і ў гэтым комплексе праблем ён не намагаецца іх вырашаць, і сістэма не будзе іх вырашаць, а намагаецца знайсці
нейкі такі сярэдні падыход, усё застаецца як ёсць, ну але зразумейце, што вось у нас ёсць у краіне стабільнасць, а я сітуацыю кантралюю, і ніхто мяне не ў стане будзе замяніць і змяніць і арганізаваць рэвалюцыю, так што вы павінны мець дачыненне з гэтай рэчаіснасцю. Ну вось ён такі сігнал перадаў. Я хотел бы зараз коротко нагадать усім нашим слухачам и гледачам, что варто подписаться на телеграм-канал спадара Павла Усова, яго такие некая информация, его анализ и бачанне ситуации там з'яўляецца часцей, бо мы сустракаемся в эфиры Еврорады раз на тыдзень, там больш оперативно можете прочитать его думки и анализ. Ну а каб не пропустить наши штотыднёвые эфиры, безумоўно подписывайтесь на YouTube канал Еврорады, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить, ну и расширвайте, каб як мага большая колькасць людей нас побачила і поглядела. Ну а каб увогуле і надалей у нас і у вас была магчымасць слухаць, бачыць і сустракацца ў наших эфирах, то калі ласка, калі у вас ёсць такая магчымасць, вось уверсе замацаваная такі зварот спасылачка, калі у вас ёсць такая магчымасць, падтрымайце працу нашай рэдакцыі альбо праз Patreon, альбо праз подпіску на YouTube ці іншымі метадамі. Калі ёсць такая магчымасць, то калі ласка, іншыя аб'явы зробім пазней, а зараз працягнем нашу такую спробу анализа. Спадар Павел, давайте, может быть, каб далёка не адыходзіць, я таксама удакладню. Вы сказали про тое, что альбо на ўзроўні МЗС, альбо на ўзроўні лукашэнкаўскай адміністрацыі, але будуць ісці спробы, ну, нейкіх там, ну, скажем так, пачаць размову з заходнімі палітыкамі. З якой мэтай? Я же рассказал, что там на захад мы не пойдем, захад нам не трэба, что там мне фіолетава і гэтак далей. Якая мэта? Ну, калі б яму было безумоўна так, як вось вы сказали, і ён сказаў, что там фіолетава прызнаюць ці не прызнаюць, ён сказаў не тое, что там ему ўсё роўна і не трэба ему там гэты захад, наадварот, ён сказаў, что мы ж адчынены вось і без віз, яму ўсё роўна прызнаюць ці не прызнаюць выбары так званые. І гэта, ну, по факте, бо выборы, яшчэ раз падкрэслю, у Беларусі пасля 96-го. Ну ладно, с выборами, прызнаннем мы пазней, можа быть, закранем. А вот што ён хоча? Палітычнага нейкага супрацоўніцтва? Для яго вельмі важна прызнанне ягонай суб'ектнасці. Так, што ён усё ж такі не абсалютны васал Пуціна, так, а што мае нейкую сваю палітычную волю, магчымасць дзейнічаць, магчымасць прымаць самастойныя рашэнні, што ён гаспадар, прынамсі, у тых межах, у той прасторы, якой з'яўляецца на сённяшні дзень Беларусь, што ён прымае рашэнні. Для яго гэта важна, а не прызнанне выбараў. І той факт, што могуць, калі распачнуцца умоўна там нейкія перамовы, там сустрэчы, гэта ўжо і будзе факт прызнання. Неважна, прызналі вынікі выбараў ці не прызнанні. Калі захад пойдзе на кантакт, там па пытанні вырашэння лёсу палітычных зняволеных, нейкай дээскалацыі адносінаў з Беларусю, гэта ўжо па факце і будзе прызнанне. І гэтага ён дамагаецца. А для чаго ён гэта робіць? Яшчэ раз падкрэслю, для таго, каб стварыць прастору для бяспекі для ўласнай улады. Ўсё ж такі паказаць, што Пуцін не дамінуе, што ён мае магчымасць хаця б мінімальную для манеўра, і што яшчэ пакуль не створаны такія ўмовы, пры якіх Пуцін можа навязаць, ну, абсалютна сваю волю для Лукашенка. Таму я думаю, што яны і намалявалі такі вынік, нават трошкі болей, чым у Пуціна, каб показать Москве, ну что, ну вось мы роўныя, что Путина там такі ж самы адсотак, і што ў мяне гэта дэманстрацыя таго, што для яго самого ў маральна-псіхалагічным сэнсе ён самастойны. Вось гэтую самастойнасць, што ён лідар, што ён рэалізуе сваю гістарычную місію, а не нейкая там шафка, якая абслугоўвае інтарэсы Пуціна, для яго вось гэта важна.
і я думаю што менавіта з гэтага пункту псіхалагічнага валявога ён будзе імкнуцца усталяваць адносіны з захадам, прынамсі на нейкім узроўні. Для яго вельмі важна гэта вось менавіта таксама прадэманстраваць сваю перамогу над падыходам дачынення да захада. І гэта ж відавочна нават ва дзеяннях унутры краіны, калі з людзей выціскаюць прызнанні, гэтыя запісы, відэо, гэта вось менавіта дэманстрацыя таго, што ў маральным сэнсе мы перамаглі. І тут нават не прагматычны інтарэс ён ёсць, а перш за ўсё псіхалагічны інтарэс дэманстрацыі сваёй волі, што яго не паставілі на калені, што ён там хаця ў Маскву папоўз на каленях, але так ці інакш ён таксама спрабуе устаць з кален у дачыненнях з Масквой. А зрабіць гэта можна толькі у тым выпадку, калі ёсць хаця б яшчэ адна ножка ў табурэткі. А без еўрапейскага звязу, без захаду такой ножкі не будзе. Яна будзе хвейная, канешне, не ўдасца, яшчэ раз падкрэслю, не ўдасца ўжо на сённяшні момант стабілізаваць адносіны з захадам да такой ступені, каб цалкам адарвацца ад Расіі. Але для ягонага самапачуцця, маральнай перавагі ён гэта будзе рабіць. Я да чаго на пытанне заходняе звярнуў увагу, таму што ёсць такі цікавы тэлеграм-канал, называецца «Што думаюць беларусы», наколькі я разумею, яго вядзе былы дырэктар Інстытута сацыялогіі Геннадзь Коршунаў. Так вось 27 студзеня ён аналізаваў сітуацыю на межах з пункту гледжання міграцыйнага крызіса і звярнуў увагу на тое, што на літоўскім накірунку няма ўвогуле мігрантаў, на польскім напрамку амаль штыль. Там было такія павелічэнне колькасці кейсаў на латвійскай мяжы, але было зададзена пытанне. Вось цікава, калі электаралка скончыцца, мігрантаў на мяжу вернуць ці вырашыць нарэшце, што ўжо дастаткова. Так вось, як паказвае жыццё, недастаткова паказвае, таму што на польскай мяжы паводле інфармацыі сённяшняй з'явіліся ўжо мігранты не ў такой колькасці, як было, але раптам яны аднекуль вынырнулі. І такое адчуванне, што колькасць гэтых вынырнуўшых з кожным днём будзе павялічвацца. Гэта што? Чарговы, там, я не ведаю, там, намёк ці што? Гэта не намёк. У пытаннях мігрантаў не трэба забываць, што тут якраз вельмі важную ролю гуляе Расія. Наколькі яна станець, гэтае пытанне станець крытычнае, вось у чым на сённяшні дзень праблема. І яшчэ раз падкрэслю, што з'яўленне ці знікненне мігрантаў ніяк не было звязанае з электаральнай кампаніяй. Тут хутчэй такі прагматычны інтарэс, спроба знову ж гандлявацца. І якраз такі для сістэмы ў такім кантэксце невыгадна знову вось гэтая эскалацыя. Але тут, я думаю, што значную ролю гуляе якраз такі тыя сілавыя структуры, якія арыентаваныя на Маскву і сама Масква. І наколькі Лукашенко ў стане гэта ўсё забяспечыць і абмежаваць, гэта ўжо пытанні ягонага палітычнага жыцця і ягонай суб'ектнасці. Але будзем сачыць, што будзе адбывацца на мяжы ў бліжэйшы час. Дарэчы ж, трэба таксама разумець, што мігранты заўсёды былі на мяжы, што яны заўсёды намагаліся праз Беларусь прайсці ў Еўропу. Гэта быў аб'ектыўны працэс, толькі 21 год гэта ўжо штучная напружанасць, штучная збор гэтых мігрантаў і выкарыстанне іх у якасці палітычнай зброі, то бок яны былі заўсёды і да 20-го году і пасля 20-го. Гэта і з постсавецкай прасторы, і не толькі з постсавецкай прасторы. Так што гэта быў некаторай ступені аб'ектыўны працэс, яшчэ раз. Так, мы памятаем яшчэ до 20-го года цэлы табор такіх
патэнцыйных мігрантаў з Чечні найперш былі ў Брэсце. І еўрапейскі звяз нездарма даў некалькі сот мільёнаў для збудавання інфраструктуры па фільтрацыі утрыманню мігрантаў, і падпісаныя былі дамовы па рэадмісіі, па таму, што Беларусь бярэ на сябе абавязак забіраць, рэпатрываць тых мігрантаў, якія нелегальна перасеклі мяжу. Так што гэтая праблема была заўсёды. Пытанне, наколькі гэта аб'ектыўна і наколькі гэта штучна на сённяшні момант ужо цяжка падзяліць. Так, вось сітуацыя ў тым, што мы ўжо не можам размежаваць, дзе гэта справакавана, а дзе гэта працэс аб'ектыўны. Але ўсё роўна пытанне мігрантаў будзе адным з тых пытанняў, за якім, магчыма, Лукашенко выйдзе на размовы з Захадам, што мы гатовы знову пачаць працэс забеспячэння межаў, ну, давайте дамаўляцца. То бок гэта адзін з тых прадметаў гандлю, па якому будзе весціся размова і з Польшчай, і з еўрапейскім звязам як такім. Бо, ну, і можам прыгадаць нават 2010 год, пасля падаўлення пратэсту, гэтае пытанне стала адным з тых пытанняў, па якому гандляваліся тады Захад і Беларусь. Яшчэ адзін момант, які варта ўзгадаць, чаму важна для сістэмы зараз усё ж таки выходзіць на дыялог з Захадам, на нейкую палітыку збліжэння. Ну, гэта ўсё ж таки зняццё сацыяльна-эканамічнай напружанасці ў Беларусі. Умоўна адчыненыя межы, гандлёвы абмен, ён, ну, стварае пэўную сацыяльную падушку і забеспячэнне для грамадзянаў. Яны адчуваюць сябе больш камфортна, калі могуць кудысьці паехаць, штосьці купіць, і гэта таксама знімае ўзровень незадаволенасці самом грамадстве. Ну, гэта такія звычайныя працэсы, якія адбываюцца ў любым зачыненым грамадстве, любым аўтарытарным грамадстве. Ну і, канешне, што яшчэ? Таксама палітыка рэпрэсіі, тэрор, калі ён на сістэмным узроўні, ён патрабуе дадатковых рэсурсаў. То бок нішто так не з'ядае сістэму знутры, як сам працэс рэпрэсіі тэрору. І чым больш развіваецца і функцыянуе сістэма ў межах тэрору і рэпрэсіі, тым больш яна сама сябе з'ядае, бо у рэпрэсіі ж яны патрабуюць вось гэтага паліва, там ужо вінаваты, не вінаваты, няма значэння. І вось гэты параліч, ён стварае рэпрэсіі, таксама ствараюць параліч ініцыятывы. Людзі баяцца выходзіць з нейкімі ініцыятывамі, выказвацца. Адбываецца самацэнзура, і гэта прыводзіць да агульнага застою ў гаспадарцы, у сацыяльных адносінах, у інстытуцыянальным плане, бо проста людзі перастаюць што-небудзь рабіць, дзейнічаць без канкрэтных загадаў і ручнога кіравання, ну, пакуль не атрымаюць на гэта дазвол. І для сістэмы гэта вельмі небяспечна. І плюс самае апошняе, тэрор не можа трываць у вечнасць. Калі у Лукашенка там зацікаўлены ў перадачы там улады, ці там нейкім умоўна транзіце улады, ва ўмовах тэрору на далёкую перспектыву зрабіць гэта цяжка. І спыненне тэрора, а ён так ці інакш раней ці пазней спыніцца, бо Беларусь не зачыненая краіна, гэта не паўднёвая Карэя, то гэта ўжо прыводзіць да той унутранай адлігі, якая так ці інакш будзе сістэму разгойдваць. Хоча гэта Лукашенко, не хоча гэтага Лукашенко. І нават гэта ж сама адбудзецца ў Расіі, як гэта адбылося. Проста нават факт раптоўнага спынення, а гэта аб'ектыўна непазбежна, прыводзіць да ўнутранай дэстабілізацыі. Таму для самой сістэмы важна, каб рэпрэсіі паволі спыняліся і атмасфера тэрора патрошкі злагоджвалася, каб гэта не прывяло да непрадказальных вынікаў для самой жа сістэмы. У нас у каментатарскай з'явіўся каментатар пад нікам агент Раймон. І я чаму звярнуў увагу на гэтае з'яўленне, таму што, я так разумею, агент Раймон прымацаваны каментаваць Анатолія Лябедзьку.
звычайна калі Лябедзька з'яўляецца в эфіры, тут же імгненна з'яўляецца агент Раймон. Чаму он з'явіўся раптоўна падчас эфіра з Паўлам Мусавым, дзіўна, відаць, падмяняе калегу Авертона. Ну але тым не менш Раймон цікавіцца, задае у сваім пытанні, у яго гучыць імя Зянон Пазняк, і абысці гэтага чалавека, гэтую асобу мы безумоўна не можам, асабліва з улікам таго, што Лукашенко падчас узгаданай вось гэтай сваёй так званай прэс-канферэнцыі ізноўку узгадаў Зянона Станіславовича. Па-першае, узгадаў, што ён яго віншаваў, па-другое, ён там упараўноўваў яго з іншымі сваімі праціўнікамі і апанентамі кшталту вось гэтыя ўсе яны супраць мяне, но вось Пазняк ён там катэгарычна супраць, але ён маладзец, а астатнія ўсе катэгарычна супраць, але нейкія няеглыя. Наколькі вось для вас здзіўленне, не здзіўленне, ці што вы бачыце за гэтымі узгадкамі? Гэта з аднаго боку таксама трэба разумець як прызнанне, калі вораг прызнае рацыю свайму праціўніку, гэта таксама сведчыць пра пэўную пазіцыю і пэўную пашану да праціўніка. Было ў гісторыі шмат прыкладаў, калі абсалютна непрымальныя асобы прызнавалі там рацыю ці выказвалі сімвалы пашаны для сваіх праціўнікаў. Гэтым сведчанне таго, што там Зянон Станіславович ад пачатку да сённяшняга дня ніколі не змяняў сваіх пазіцый. Калі мы кажам пра дзяржаву, пра нацыю, для яго гэта заўсёды было прыярытэтам і застаецца прыярытэтам. Магчыма, з гэтага вынікае, што нават і Лукашенко вымушаны прызнаць і статус і годнасць Зянона Станіславовича, як і тую роль, якую ён адыграў у гісторыі Беларусі, бо ў пэўным сэнсе без незалежнасці, якую збудавала грамадства ў 90-х годах і Беларускі народны фронт, і Зянон Станіславович не было б і Лукашенко. То бок развал, такая гістарычны парадокс, развал Савецкага Саюзу і незалежнасць стварыла прадумовы для той дыктатуры, якая зараз існуе. Але гэта не азначае, што не трэба было змагацца за незалежнасць і не трэба было змагацца за свабоду. Пытанне ў тым, як грамадства распарадзілася гэтай свабоды і незалежнасці. І яшчэ раз падкрэслю, што у будучым таксама мы ўсе будзем стаяць перад падобным выбарам і перад падобным выклікам. Бо сама па сабе з сыходам Лукашенка і з ягоным рэжымам дэмакратыя не прыйдзе і не пабудуецца. Мы знову станем перад выбарам. Усе мы, як і грамадства, як тыя, хто сёння знаходзіцца ў Беларусі, як тыя, хто знаходзіцца за мяжой, знову будуць перад выбарам, што лепей, нацыянальнае адраджэнне, дэмакратычныя інстытуты ці папулізм, які будзе раскідвацца грашыма і казаць, што мы вернем вам там калбасу па 3,50. Таму незалежна ад таго, што і як кажа Лукашенко, значэнне Пазняка і таго, што ён зрабіў, яно велізарнае для нашай гісторыі і для нашай сучаснасці. Другі момант, канешне ж, ёсць і пэўныя псіхалагічныя палітычныя гульні, можна так сказаць, інфармацыйна-псіхалагічная аперацыя ўздзеяння, каб агульна стварыць недавер і дыскрэдытаваць усіх, каго можна дыскрэдытаваць, і стварыць напружанасць паміж рознымі групамі і структурамі. Тым больш, што ёсць гэтая напружанасць, яна застаецца, яна і думаю, што на сённяшні дзень невырашальная. Так што вось думаю, што гэтыя два тлумачэнні на рэакцыю Лукашенка на ягонае выказванне.
Мы про напружанасць і про дравішки, якія подкидываюць вось у гэтую огонь непаразумення, яшчэ закранем гэтую тэму. Я просто працягнуць ад спадара Зянона Станіславовича. Мы чулі такія словы про тое, что вось ён сказаў про, ну, то есть звярнуўся да Лукашэнкі, сказаў яму про неабходнасць вызвалення палітвязняў і, маўляў, такое вызваленне адбылося. Ну, не будем тут спрачацца, ці сапраўды там вот Лукашенко там прыслухаўся, пачуў, там пачытаў Пазняка, але узнікаюць такія пытанні: а можа і сапраўды, які мы ж часам гаворым про нейкія непублічныя кулуарныя перамовы, можа такія перамовы ідуць па нейкіх каналах паміж Лукашенком і Зяноном Станіславовичем? Ну, думаю, што гэта інсінуацыі, няма такіх перамоваў, хаця я думаю, что калі той паважае Пазняка, калі той прыслухоўваецца да выказванням Зянона Станіславовича, то ў гэтым нічога кепскага я не бачу. Калі ёсць рэакцыя на просьбу і зварот Пазняка выпусціць беларускіх зняволеных, ну, гэта толькі плюс. Што ёсць усё ж такі магчымасць, ёсць каналы, ёсць інфармацыйнае ўздзеянне, пры дапамозе якога можна вызваліць некалькі дзесяткаў чалавек. Я думаю, што тады такіх сігналаў павінна быць больш, і такіх кантактаў павінна быць больш, каб людзей вызваляць. Но яшчэ раз падкрэслю, на сённяшні момант, акрамя публічных зваротаў, больш ніякіх механізмаў не існуе. Магчыма, ёсць нейкія механізмы дамоўленасці з еўрапейскімі партнёрамі і каналамі. Ну, я пра іх дакладна не ведаю. Ведаю, што адзінае, што на сённяшні дзень можа зрабіць Зянон Станіславович, гэта звярнуцца да прадстаўнікоў аўтарытарнага рэжыма з просьбай паказаць ўсё ж такі чалавечы твар і выпускаць палітычных зняволеных. Гэта на сённяшні момант адзіны ресурс. Ось я хотел бы, каб вы мне, может быть, проаналізавалі такая троху канспіралагічная версія, але шэраг падзеяў мяне троху здзіўляе. Але перш чым я так патлумачу, што мяне здзіўляе, я хотел бы яшчэ раз нагадаць пра неабходнасць подпісацца на телеграм-канал спадара Павла Усова. Не забывайтеся подписываться на YouTube канал Еўрарады, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна, задавайце свае пытанні. Ну і безумоўна, замацаваная вот такая абвестка зверху, калі у вас ёсць магчымасць, падтрымайце працу нашай рэдакцыі. Ну і яшчэ хацеў бы такую невялічкую інфармацыю, такую абвестку зрабіць. 1 лютага я буду з прэзентацыяй беларускай нацыянальнай ідэі, вось гэтай кнігі, у нямецкім горадзе Саарбрюкен. У якасці ганаровага госця, спадзяюся, даедзе, будзе наш выдатны таксама беларус, госць і гэтай праграмы Павел Батуев. А 2 числа я буду у горадзе Эссен, і там маім саўдзельнікам у гэтай сустрэчы будзе Александр Фрыдман. Але, магчыма, не толькі ён. У любым выпадку будзе вельмі цікавая сустрэча, тым больш, што яна будзе адбывацца ў тым памяшканні, дзе пасля нас вечарам будзе ладзіць свой выступ Бенька. Так што маеце 2 в 1: і размову пра нацыянальную ідэю, сустрэчу з Фрыдманам і са мной, і потым канцэрт Бенькі. Завітвайце. Ну і спадар Павел, апошнім часам ўсё больш і больш размоваў у шэрагах дэмакратычных сілаў мы чуем пра неабходнасць, можа быць, звароту да заходніх палітыкаў, каб яны пачалі размаўляць з рэжымам, нейкім чынам спрабаваць дамаўляцца, гандлявацца ці яшчэ што, толькі хаця бы дзеля вызвалення палітвязняў. З аднаго боку. З другога боку ідуць размовы пра тое, што санкцыйны ціск не працуе так, як хацелася б, а наадварот, можа быць, толькі горш робіць і для беларусаў, і для самой Беларусі як незалежнай і суверэннай краіны. І здавалася б, і адзін, і другі наратыў, калі ён пашыраецца ў дэмакратычным коле, ён как бы на карысць рэжыму.
Ну то есть бы і ён таго ж прынцыпе хоча, каб там заходнія палітыкі там змянілі сваю рыторыку у дачыненні да Мінска, каб санкцыі можа быть дзесьці былі снятыя ці замарожаныя як мінімум, то есть на яго карысць. І тут выходзіць днямі Тур і заяўляе: ну вы, ребята, там малацы, вот которые вось гэта ўсё гаворыце, такая апозіцыя да апозіцыі, вот давайте працягвайце, вам это ўсё улічыцца, мы вас падтрымліваем, кагосьці публічна, кагосьці інфармацыйна, а кагосьці там ребята спецыяльныя прыязджаюць і на месцы падтрымліваюць. Я так такому розгубе, как бы, ну здавалася б, гэта на карысць вот, ну как уже рэжыму. Навошта ты выскакиваешь і атрымліваецца чарговую такую шпільку уставляешь, каб дэмсілы ізноўку пачалі шукаць агентуру, падазраваць адзін аднаго, там скажем там ці можа быть спыняць свае размовы про неабходнасць, ну умоўна перагарнуць старонку і спыніць санкцыі. Ну такія людзі як Тур, яны так званыя спецыялісты вузкага профілю, гэта выключна дыскрэдытацыя апазіцыі, стварэнне вось гэтай унутранай сталай вайны і унутраных расколаў, падазрэнне рознага кшталту, не толькі заявы, але там і фільмы сфабрыкаваныя, не сфабрыкаваныя, сфальсіфікаваныя, не сфальсіфікаваныя. Гэта вось асноўная мэта вынішчэння і разбурэння апазіцыі. Нейкага прадзяржаўнага мыслення, разумення нейкай там стратэгіі, агульнага бачання, канешне, у такіх людзей няма. Это прапагандысты, і для іх неважна, там ёсць адліга, няма адліга. Вось галоўная задача — гэта працаваць па апазіцыі і яе вынішчаць. Таму тут цяжка, няма нейкай так аднаго каардынацыйнага цэнтра, мне падаецца, і не можа быць, бо у межах сістэмы дзейнічаюць розныя групы, якія канкуруюць паміж сабой. Сілавікі сабе, там частка адміністрацыі, умоўна такая, якая выступае злагаджэнне за падыход Макея, яна сабе. І заўсёды гэтая канфрантацыя была. І на каго там Тур працуе, каго забяспечвае, мне сказаць вельмі цяжка. Да і у Лукашенка ж няма адзінага падыходу. Там нават гэтае атачэнне не можа зразумець, чаго там сам Лукашенка хоча. Вось ён адначасова кажа пра тое, што хацеў бы размарозіць адносіны. У адным жа і тым жа эфіры размарозіць там адносіны, давайте прыязджайце, а з іншага боку давайте нам арэшнік, там паставім яго каля Смаленска. З аднаго боку кажа пра тое, што мы не супраць, у нас з палякамі заўсёды былі добрыя адносіны, а потым пачынае казаць, што вось мы тут забярэм Беласток і Вільня ввогуле наш. Вось такой хаос, каша ў галаве у самого ж дыктатара, так а што казаць пра падначаленых. Нейкай цэласнай такой стратэгемы ў галаве няма. Вось такая ёсць сітуатыўнасць. Зараз сказаць гэта вельмі добра, все папляскаюць у ладоні, пахіхікаюць, я пакажу, які я такі супер мачо, а як гэта адаб'ецца на адносінах, то он ужо пра гэта і не думае. І тое ж самае, кажу, прапаганда адлюстроўвае агульнае такое хаатычнае бачанне і адсутнасць нейкай стратэгіі, разуменні сітуацыі на перспектыву. У іх, на жаль, збольшага вось гэтая сітуатыўная рэакцыя. Проста пратрымацца пры ўладзе, ну, калі ўдасца размарозіць адносіны, злагодзіць адносіны з Захадам, ну, добра, а не, ну, такі не трэба. І таму, канешне ж, абапірацца на гэтыя сігналы вельмі цяжка, і казаць, ці ёсць за гэтым нейкая стратэгія ацяплення, таксама вельмі цяжка, бо для Лукашенка першасная ягоная ўлада. Тое, што ўзмацняе ўладу ягоную асабістую, утрымлівае, стабілізуе, то і добра на дадзены момант. Калі не, ну, зараз ён лічыць, што сітуацыя дастаткова стабільная, ён гаспадар палажэння, і таксама не будзе кланяцца на Захад, гатовы размаўляць, калі ласка. Але я не зменю рыторыку, я буду агрэсіўна дачыненне да вас. Ну, ось, думаю, што гэта проста ягоны такі псіхатып. Адносна вось гэтай першай часткі пытанне, што больш і больш гучаць галасы, это таксама праўда, і сітуацыя
цяжкая і перш за ўсё цяжкая таму, што прайшоў пэўны час 5 год. Ну 4,5 там да выбараў тыя, якія адбыліся ў 2020 годзе яшчэ паўгады, але ну так ці інакш бярэм за факт 5 год нейкіх фундаментальных зменаў у сітуацыі на Беларусі няма, бо закладалася, што закладалася палітыкай санкцыі. Першае, што будуць пад такім масавым ціскам вызвалены палітычныя вязні, усі, большасць. А другі, што гэта прывядзе да дэстабілізацыі сістэмы, ці змусіць Лукашенка сысці. Вось дэмантаж рэжыму, выпусканне палітычных вязняў і дэмантаж рэжыму. На працягу 5 год гэтага не адбылося. І, канешне ж, людзі, якія мелі эйфарыю, мелі завышанае чаканне, што санкцыі вось у хуткім часе спрацуюць, ніводныя санкцыі ў хуткім часе не працуюць, асабліва калі краіна не зачыненая, ёсць яшчэ і расійскае заплечча. Тым больш, самі па сабе санкцыі яны не ствараюць такіх інструментаў, пры якіх рэжым развальваецца. Мэта санкцый, як бы другасная мэта, вось такая прыгожая мэта, гэта вызваленне палітычных вязняў і дэмантаж рэжыму. Але як гэта можа адбыцца? Гэта можа адбыцца толькі пры тым, што ўнутры краіны адбываецца эканамічны сацыяльны калапс, то бок давядзенне грамадства да сітуацыі, пры якім вось гэтая збяднеласць, хаос, няма што есть, полугалодны стан, беспрацоўе справакуе сацыяльны выбух. Толькі так можна дэмантаваць сістэму, то бок справакаваўшы ўнутраны выбух і заліваўшы краіну, не даючы магчымасці там кудысьці паехаць. Вось яны ў беларусы там у котле варяцца, даведзеныя да адчаю, і вось тады это прыводзіць да сацыяльнага выбуху. Але у сённяшнім глобальным свеце давесці грамадства да стану невыноснасці быцця, так што ўжо нам няма чаго губляць, акрамя нашых ланцугоў, немагчыма. Дэфіцыту тавараў няма, беспрацоўя няма, смерцей ад голаду няма, і толькі проста таксама гэта, думаю, што пэўны вар'яцкі падыход давесці ўсё грамадства да стану проста жудаснага, так, ледзь не блакады Ленінграда. Гэта ўжо ў пэўным сэнсе знішчэнне ўласнага народу, і гэта можа быць толькі ва ўмовах адкрытай вайны. Ва ўмовах адкрытай вайны, калі з аднаго боку эканамічныя санкцыі, з другога боку пагроза там нейкага ўрвання вайсковага і так далей. На сённяшні момант санкцыі такой мэтай дасягнуць не могуць. І не змогуць ні зараз за 5 год, ні праз 5 год. Бо гэтыя 5 год паказалі, толькі калі вы цалкам ось межы зачыніце, ось такую пабудаваць жалезны мур, і просто не даваць беларусам нікуды выязджаць. Вось просто, але куды яны? Расія адчыненая. Яны ж добра на захад не будуць ездзіць, но будуць ездзіць у Расію, якую зачыніць таксама вось так глобальна немагчыма, бо ёсць Кітай. І калі мы разважаем, аналізуем вось такі эфект санкцый, гэты эфект санкцый недасягальны. Рэжым не будзе праз выключна вось санкцыі такога кшталту знішчаны, і не будуць выпушчаны палітычныя зняволены. Можам пачакаць яшчэ 5 год. Мы можам пачакаць. Мы можам седзячы тут у студыі, размаўляць, як добра тыя санкцыі, там можам казаць, што вось яшчэ годзік пачакаем, як казала мне там Красуліна ў размовах, міліцыя хуткім часе будзе дручкі есці, там палкі есці, яна ўзбунтуецца. Дзе яна ўзбунтуецца? Яны жывуць, скатаюцца як сыры ў масле. І вось гэтая неадэкватная ацэнка ні інструментаў, ні эфектаў гэтых інструментаў прыводзіць да неадэкватнага прыняцця рашэнняў, якое па сутнасці не вырашае праблем. Не вырашае праблем. А што сёння, давайте, мы ўжо з вами гаварылі, што сёння можа вырашыць праблему? Гэта перамога над Расіяй. Гэта вынішчэнне Расіі. Вось што, на што павінна працаваць увесь захад.
на знішчэнне Расіі. Вось у гэтай сітуацыі можа вырашыць толькі вось пытанне Беларусі, капітуляцыя Расіі. Закукліцца як паўночная Карэя і будзе сябе рэжым, што это дай? Ну так тым не менш, вы маеце на увазе, калі знішчана будзе Расія? Не закукліцца. Ну нема такіх, это будзе ясна, што параза Расіі так ці інакш ужо ёсць інструмент, які можа уздзейнічаць ужо адкрыта вайскова-палітычны інструмент уздзеяння на Лукашенка, просто ультыматум можа быць пастаўлены пасля таго, як будзе дасягнута знішчэнне ці капітуляцыя Расіі. Лукашенко першы ж, і тут ужо неаднакратна гэта і казалі, і украінскія эксперты будзе першы казаць, што я заўсёды быў супраць Пруціна. Давайце дамаўляцца. Альбо дайце мне гаранты, бо заплечча больше ніякага няма, і нават кітайскага заплечча. Но гэта тое, відавочнае, што можа пытанне вырашыць Беларусі. Але акрамя вось гэтага глобальнага пытання, змены сітуацыі, мы маем пытанне нават не лакальнае, а пытанне лёсавызначальнае, гэта людзей, якія сядзяць у вязніцах. 5 год яны яшчэ чакаць не могуць, пакуль знову 5 год дакажа, што санкцыі у гэтым плане вырашэння гуманітарнага пытання не дзейнічаюць, яны неэфектыўныя. Давайте пачакаем 5 год, колькі за 5 год яшчэ памрэ ў вязніцах. І вось гэта асноўная як бы катэгорыя, якая і сваякі, перш за ўсё і былыя палітычныя вязні, гэта разумеюць, што там у вязніцы гэта адзін дзень, гэта фактычна ледзь не адзін год. Мы ж бачылі людзей, якія давалі інтэрв'ю, якім яны стане там знаходзяцца. Хто гатовы прыняць на сябе адказнасць за лёсы і жыцці гэтых людзей? Казаць, што гэта Лукашенко забівае і што мы тут ні пры чым, мы вось толькі супраць і будзем санкцыямі давіць, гэта таксама безадказна. То бок мне падаецца, што тут на сённяшні момант трэба, каб была створана ў межах еўрапейскага звяза міжнародная гуманітарная місія, якая вось выйдзе з канкрэтнымі прапановамі, не асобныя там краіны, так, нават могуць уключыцца туды асобныя краіны і ўсё ж такі нейкую камунікацыю пачаць па пытанню вызвалення палітычных вязняў і прыпынення рэпрэсій. Тое, што я называў палітыкай пэўнага збліжэння менавіта ў кантэксце вырашэння гуманітарнай місіі. Дарэчы, вось учора таксама была дыскусія на маім канале у чаце і публікавалі фільм пра тое, як інтэграл абыходзіць санкцыі, але назвалі, як там Беларусь абыходзіць санкцыі. Вось паглядзіце, механізмы абыходу вось стратэгічнага прадпрыемства, якое забяспечвае, не ведаю на колькі адсоткаў, расійскія ўзбраенні, у тым ліку ракеты. Дзе дзеянне еўрапейскіх спецслужб? Гэта ж не тое, што там паставілі адзін бачонак кіслаты ці нейкага абсталявання, гэта ж усё ж такі на прамысловым узроўні. Як гэта пастаўкі адбываліся і хто адказны за пастаўкі ў Турцыю, хто адказны за пастаўкі у Казахстан, ці супраць гэтых людзей узбуджаны крымінальныя справы, дзе рапарты гэтай еўрапейскай выведкі ці асобнай выведкі. Вось як гэта на працягу 2 год інтэграл, дзякуючы вось гэтым схемам, павялічыў свой прыбытак у сотні разоў. А між іншым зачыняюцца татальна межы, Беларусь там вораг, а тут, калі ласка, колькі схем, колькі магчымасцяў, Казахстан, і Грузія, і Турцыя, і Сербія. Сербія ўдзельнічае ў абыходзе санкцый у гандлю з Расіяй. Так давайте вырашаць, гэта паказвае тое, што маштаб санкцый не азначае эфекту дачынення да канкрэтных прадпрыемстваў, якія і так будуць шукаць магчымасці абыходу санкцый. Вось сканцэнтруйцеся на разбурэнні канкрэтнага сектару, збройнага сектару, такі, які працуе на Расію, на вайну. Вось ёсць збройны сектар, сканцэнтруйце ўсе сілы на тое, каб не дапусціць, каб знішчыць яго. Добра, давядзіце да банкротства інтэграл, давядзіце да банкротства Ростех, но не даводзьце да банкротства ўсю Беларусь. Вось ёсць тактычныя
як бы калі паслухаць справаздачы Белпола, то ледзь не фактычна уся не ўся Беларусь, но пераважная большасць беларускіх прадпрыемстваў у той ці іншай ступені, у тым ці іншым накірунку, але працуе на расійскай ВПК ад парцянак і да мікрасхем. Ну вы покажите, что конкретно и колькі конкретно не абагульняйте. Ёсць, павінна быць статыстыка, то можна сказаць, что добрая і сельская гаспадарка на Расію працуе. Дзесьці працуе, да, але складаюць спісы, яны ж выдаюць не просто. Тады давайте так, вось калі мы ўсё абагульняем, то кожны беларус, які сёння ёсць у Беларусі, ён працуе на расійскую абаронку. Чаму? Таму што плоціць падаткі. Таму што ходзіць у крамы там гэта ён падтрымлівае рэжым акцызамі і падаткамі. Акцызы, падаткі гэта опять же ідуць на ўтрыманне сілавога блоку, на ўтрыманне тых же самых прадпрыемстваў. Усе тыя беларусы, якія жывуць за межы, але высылаюць грошы сваім сваякам нейкім чынам, таксама працуюць на ВПК. Бо гэтыя людзі ідуць у крамы, падтрымліваюць прамысловасць, купляюць айчыннае беларускае. Больш таго скажу, што ўся дзейнасць накіраваная на падтрымку палітычных зняволеных, калі ўжо так абсалютна цынічна, вось там хваляцца, што перадаюць мільёны ў Беларусь для падтрымкі сем'яў палітычных зняволеных, а куды яны гэтыя грошы дзяюць? Яны гэтыя грошы застаюцца ў беларускай гаспадарцы. То есть мы зараз вы нарэшце выкрылі, што Лявончык са Стрыжаком галоўныя фінансісты рэжыма і вайны. Вось калі мы так вось абагульняем, атрымоўваецца так, што калі мы лічым, што Беларусь і прамысловасць, і сацыяльны сектар, і медыцына з'яўляюцца, і медыцына ў тым ліку, так, лекі ж таксама ідуць туды, усё з'яўляецца часткай расійскага ВПК і працуе на ВПК, то ўсё грамадства працуе на ВПК. Немагчыма размежаваць у такой сітуацыі, хто працуе, а хто не працуе. То бок трэба ўжо тады так. Вось падыходзіць з татальнага падыходу, як хтосьці мне там напісаў, патрэбна вось татальная ізаляцыя. Тады ні медыцынскага абсталявання, ні дапамогі для дзяцей, для хворых дыябетам, ні нейкае лікаванне дзяцей. Всё, гэта варожая прастора, татальная вайна, татальная ізаляцыя. Тады пытанне для, скажем, вось тады у гэтым выпадку для дэмакратычных сіл. А каго вы вызваляць збіраецеся тады? Для каго вы дэмакратыю будуеце, калі ўсе там патэнцыйна ворагі і працуюць на ВПК расійскі? Любая канцэпцыя можа быць даведзена да абсурда. Я вам паказаў гэты абсурд, што па сутнасці, калі мы так падыходзім, то так ўсё ў Беларусі працуе на Расію, бо 90% беларускай прамысловасці ўсё і працуе на Расію. А што вы хочаце, як вы слушна заўважылі ў сваім тэлеграм-канале? Дарэчы, раю яшчэ раз усім падпісацца на тэлеграм-канал Паўла Усава. Мы жывем у часы постпраўды. Постпраўды ва ўсім. Не да праўды. Таму альбо нейкім чынам мы павінны выпрацаваць нейкія асобныя падыходы і кропкавыя ўдары па канкрэтных сектарах гаспадаркі. Альбо мы пераўтвараем вось агульнымі абмежаваннямі, санкцыямі, мы просто ствараем з Беларусі рэальна рэсурс і палітычны, і сацыяльны для расійскай імперыі. Бо нейкіх, скажем так, палітыкі ўцягвання Беларусі, адарвання на сённяшні дзень няма. І адарвання беларусаў. Візавага ліберальнага рэжыму няма, абмежаванні на выезд, абмежаванні функцыянавання беларускай дыаспары, беларускіх эмігрантаў, і гэтак далей. То бок падыход такі, што в тотальным сэнсе так Беларусь варожая. Калі так, то я не разумею, якім чынам вы збіраецеся кансалідаваць грамадства супраць Лукашенка, калі праз палітыку санкцый ствараеце ўсё, каб прадэманстраваць, што беларускі народ гэта вораг для Захада і саюзнік для Расіі. Можа, трэба ўсё ж такі зараз падумаць і выпрацаваць нейкія іншыя падыходы. А якую дэмакратычную супольнасць Захад падтрымлівае? Для каго ён гэтыя 130 мільёнаў выдаў?
просто для того, каб група беларусаў сабе добра тут функцыянавала за мяжой, надзе ж тады дэмакратыя, правы чалавека, развіццё Беларусі, давядзенне яе да калапса. Ну, я, шчыра кажучы, не гатовы пад гэтым падпісацца. Ну, ўсё ж таки, да, застаецца так, пытанне адкрытым гэта тое, што так, калі санкцыі зняць, адкрыць там ці што яшчэ, то павялічыцца магчымасці для працы на гэтую расійскую ВПК. І тут, і што, як тут... Я яшчэ раз кажу, санкцыі павінны быць разумнымі. Яны павінны біць канкрэтна па прадпрыемствам, стратэгічных кропках, па Расіі, па тым прадпрыемствам і тым бізнесам. Разумееце, абыход санкцый у чым? Мэта абыхода санкцый у тым, каб атрымаць тэхналогіі з захаду. Тут пытанне нават, яны будуць заўсёды, тут пытанне не да лукашэнкаўскіх прадпрыемстваў там, ці пуцінаўскіх, а пытанне да меркантыльнасці і палітыкі пэўных прамысловых комплексаў на захадзе. Я вось узгадваў, там, учора узгадаў Сіменс, які заключыў дамову з Ростехам, это ўжо пасля 2014 году, на пабудаванне 2 газавых турбін. І рускія выслалі ім пакет дакументаў, што гэтыя газавыя турбіны будуць для там, Краснодарскага краю, дзесьці там будуць яны будаваць нейкую ГРЭС ці ГЭС для рэгіёна. А насамрэч пабудавалі гэтую станцыю ТЭЦ там на Крыме. І гэтыя 2 газатурбінныя турбіны газавыя яны усталявалі там на Крым. Былі шмат пытанняў, як гэта сталося, што вы не ведалі, як гэта адбываецца, з кім вы ввогуле умовы падпісвалі, з Ростехам, які пад санкцыямі. Ну, адказ, ну, а што мы не ведалі? Ну, вы ж панімаеце. Тут пытанне не да абыходу санкцый, пытанне да саміх еўрапейскіх прадпрыемстваў, для сістэм бяспекі, там, унутранай бяспекі, ці ввогуле агульнай бяспекі. Як яны, ўжо вайна цягнецца з 2014 году, ёсць аб'ём санкцый, і гэтыя санкцыі ўсцяж абыходзяцца. Яны не могуць абысціся, калі абыходзяцца, калі вось на саміх гэтых прадпрыемствах ці ў дзяржавах існуюць групы інтарэсаў, якія прасоўваюць ці падтрымліваюць нейкім сэнсе кантакты з Расіяй, дапамагаюць абыходзіць санкцыі. Давайце ушчыльніце тыя, зрабіце больш герметычную ўласную сістэму бяспекі. Вось чым займайцеся. Спадар Павел, на завяршэнне я вось узгадаў ваш допіс у тэлеграм-канале пра неправду ці постправду ці предправду. Тут разважанняў много, вы рассказываете про тое, што разважаеце на тэму, што няма ніякай постправды, бо мы ніколі не жылі у часы праўды. Але тым не менш, вы кажаце про тое, што асаблівасцю сённяшняга этапу існавання чалавецтва гэта здольнасць ствараць безліч альтэрнатыўных рэальнасцяў, якія становяцца самай праўдзівай рэальнасцю для мільёнаў людзей. Ну, міфы такія вось ствараюць найперш рэжымы, улады, якія больш ім даспадобы, якія дапамагаюць ім функцыянаваць і захоўваць сваю ўладу. Міф лукашызма. Як нам вырвацца з яго? Гэта не толькі міф лукашызму, гэта вельмі доўгі сістэмны міф, які ствараўся ў расійскай імперыі, які ствараўся ў савецкія часы, які ствараецца і зараз. Ну, перш за ўсё, як вырвацца, не падбудоўваць яго, бо шмат людзей і да 20-го года будавалі гэтыя міфы, так, утрымлівалі гэтую сістэму, удзельнічалі ў прапагандзе і ішлі на згоду з сумленнем. Ну, разумелі, што вось і фальсіфікацыя выбараў, і прапаганда, і прасоўванне, і лжы — гэта, ну, на карысць гэтай сістэмы, злачыннай сістэмы. Пытанне, ці людзі гэта разумелі, калі яны разумелі, то чаму яны рабілі?
А адказ даволі часта вельмі просты. Ну, мяне ж сям'я, мне ж трэба там карміць дзяцей, а потым гэтыя дзеці расплочваюцца за памылкі бацькоў, сядзяць у вязніцах, так? Бо палічылі, што не могуць жыць згодна з той хлуснёй і супрацьпаставіліся гэтай хлусні. Перш за ўсё не будаваць, не дапамагаць будаваць гэтыя міфы. Не дапамагаць рэалізоўваць, утрымліваць пры жыцці гэтыя міфы. Другое, што такое міф лукашызма? Гэта ж не толькі, што там Лукашенко, вось стабільнасць, развіццё, гэта міф аўтарытарнай улады, што беларусы не гатовы да свабоды, да дэмакратыі, што яны не могуць жыць ва ўмовах свабоды. І важна, каб вось у гэтую парадыгму аўтарытарызму культурнага, палітычнага не ўпадала сама апазіцыя, каб яна не выбудоўвала гэтую сістэму таксама на перспектыву, каб усё ж такі намагалася выбудаваць адчыненую грамадскую палітычную культуру, не баялася выказваць і казаць праўду. Я ведаю, што ёсць шмат праблемаў унутры апазіцыйных структур, то не бойцеся казаць праўду пра гэтыя праблемы. А не хавайцеся за нейкімі там НДА і за высокімі словамі яшчэ не час. У нас галоўны вораг, вось Лукашенко, казаць пра праблемы ўнутры апазіцыі, гэта не час, гэта дзеянне на карысць сістэмы. Так, гэта дзеянне на карысць і маўчанне, гэта дзеянне на карысць сістэмы, на карысць аўтарытарнай культуры, калі людзі баяцца казаць праўду. І гэта місія сучасная, гэта не развіваць аўтарытарызм і не кансерваваць аўтарытарызм унутры апазіцыйных структур, а ён, на жаль, закараніўся вельмі моцна. Ну і па сутнасці думаю, што самаадукацыя, самаразвіццё ў тым плане і інтэлектуальнае развіццё, развіццё ведаў, актыўнасці грамадзянскай, гэта тое, што можа супрацьстаяць гэтым аўтарытарным міфам. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу сённяшнюю сустрэчу з Паўлам Усавым. Павел Усаў, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, сябра Вольнай Беларусі, быў у нас у эфіры. Я нагадываю пра тэлеграм-канал Паўла Усава, на які можна і трэба падпісацца. Спасылачка у нас тут у апісанні. Таксама не забывайце падпісвацца на YouTube канал Еўрарада, ставьте падабайку, націскайце на званочак, расшэрвайце, ну і падтрымайце нашу працу, калі такая у вас ёсць магчымасць, калі ласка, спасылачка з пералічэннем магчымасцяў і таких як пайсці і як можна пералічыць, ёсць у нас замацаваная у апісанні. Ну і яшчэ раз нагадаю пра сустрэчу, якая будзе 1 лютага у Сан-Брукене і 2 лютага з удзелам Александра Фрыдмана у Эссене. Так што, калі ласка, далучайцеся да абмеркавання. Дзякуй вялікі усім, слухайце, глядзіце, будьце разам з намі, падтрымлівайце нас. Жыве Беларусь. Жыве.